2003 год. У офіс беларускага поп-гурта ў Казамінск зарываецца АМАП. Тварамі ў падлогу кладуць усіх, хто знаходзіўся на месцы, і вязуць у транспартную міліцыю. Гурту ўсяго толькі 2 гады, але ён ужо аб'ехаў усю Беларусь з канцэртамі. А галоўны хіт разрывае на драбнюткія кавалкі ўсе падлеткавыя дыскатэкі краіны. Мама дома? Сейчас позову. Нет, не надо. Скажи, что я не приду. Газета «Савецкая Беларусія» піша вынаходлівы пасквіль, але і канстатуе, у Беларусі нарэшце з'яўляецца нешта, што аддалена нагадвае шоу-біз. Дыскі гурта прадаюцца сотнямі тысяч. Артысты працуюць па 2-3 канцэрты штодзень, а суседняя Расія ўжо суне пад нос кантракты і абяцанкі. Да гэтай гісторыі мы яшчэ вернемся, бо гэта неверагодны беларускі дэтэктыў, але і іншых цікавостак там хапае. Гэта гісторыя пра бязлітасны шоу-біз і яго герояў, пра беларускіх мянтоў і дзяржаўнае пірацтва. Делай деньги. Песні вашага дзяцінства і дарослыя разборкі, пластычную хірургію і бандыцкае каханне, складаныя юрыдычныя справы і простыя чалавечыя стасункі. Заварыце сабе смачнай гарбаткі і абавязкова падтрымайце канал донатамі, а я раскажу вам неверагодную гісторыю пра бязлітасную беларускую папсу. Все очень непросто. Ты больше не любишь группу «Краски». На гэтай песні Шазам бы папросту збанкруціўся. Яе ведае кожны чалавек, які перажываў дзяцінства ці пубертат у самым пачатку нулявых. Галоўны хіт гурта «Краскі» «Старшы брат», які выйшаў у 2001 годзе і зарабіў 18гадовую Аксану Кавалеўскую прынцэсай беларускай папсы. Але вы ж разумееце, што папулярнасць — гэта цяжкі праклён і выпрабаванне. Ну вось пра выпрабаванне мы з вамі сёння і паразмаўляем. Але пачну я нават не з гурта «Краскі», а з прыквела гэтай гісторыі — праекту «Опасный возраст». 1 студзеня 2001 году беларускі прадзюсер і кампазітар Алексей Воронаў сабраў калектыў, назва якога цалкам адпавядала культурнаму ландшафту Беларусі таго часу. Гурт «Опасный возраст». Ты никого об этом больше не проси. Хіт у момант заляцеў на складанку «Руская дискотека» і пачаў тыражавацца па крамах, запраўках, камісіёнках і дзе там яшчэ звычайна ляжаў такі кантэнт. У склад гурта ўвайшлі маладыя таленты, якіх вось гэтымі ручкамі сабраў разам Воранаў. Зусім яшчэ маладзенькая вакалістка Аксана Кавалеўская, танцорка Кацярына Баравік і клавішнікі Васіль Багам'я і Андрэй Чыгір. Вось так выглядаў першы і залаты склад гурта, які ў хуткім часе перайменаваўся ў «Краскі». А девочки твоей всего 15 лет. Уздым гурта быў максімальна імклівы. Ужо ў лістападзе 2001 года «Краскі» прэзентавалі ў сталічным клубе «Бліндаж» дэбютны альбом «Ты уже взрослый». Я ўпэўнены, калі вы чуеце гэтую фразу і вам цяпер больш за 30, то мелодыя сама злятае ў галаву. Калі памыляюся, давайте паспрачаемся ў каментарах. Бо мне падаецца, што ігнараваць гэты хіт у пачатку нулявых было папросту немагчыма. Альбом меў каласальны поспех. Было прададзена больш за 200 000 асобнікаў, а гурт даў 172 канцэрты па ўсёй Беларусі, якія наведалі каля 100 000 гледачоў. Статыстыка, канешне, спрэчная, але цалкам магчымая. Я сам запрашаў дзяўчат на медлячкі пад старшага брата у летніках і на школьных дыскатэках. Но ты уже взрослый. У нас в квартире другие пластинки. Быў і яшчэ адзін хіт, які проста разрываў падлеткавыя танцпляцоўкі па ўсёй краіне. Вы таксама яго памятаеце. Не верыце? Тады вось вам тэст на ўзрост. А вы не трогайте меня. Не задавайте мне вопросы глупо зря. Карацей, на плечы малодзенькай прыгажунькі Аксаны Кавалеўскай і ейных прадусера, дырэктара і іншых супрацоўнікаў фірмы зваліўся сапраўдны поспех. А за ім і маскоўскі кантракт. Лейбл Real Records перавыдаў альбом у Расіі пад назвай «Старшы брат. Жолты альбом». Так пачалася каляровая канцэпцыя дыскаграфіі «Красак», імклівае ўварванне ў Расію і вымушаны пераезд гурта. Сябры, з радасцю паведамляю, 26 лютага у 21:00 па Менску на YouTube-канале «Сепультура Элайв» для беларусаў па ўсім свеце выступіць гурт «Вольскі» на чале з абсалютна легендарным Лявоном Вольскім. Будуць хіты, неспадзяванкі, сюрпрызы і шмат цеплыней драйву. Рыхтуйцеся танчыць і спяваць разам з музыкантамі, размаўляць з імі ў чаце і адчуваць сябе сярод сваіх людзей. Далучайцеся да трансляцыі. З вас лайк, званочак і падпіска на канал, а яшчэ
Абавязкова купляйце сімвалічныя квіткі на канцэрт, каб падтрымаць праекты музыкантаў. Сепультура Лайв існуе без фінансавання, і канцэрты адбываюцца толькі дзякуючы вам, гледачам. Выдаткі на гэтую трансляцыю 2000 еўра. Пакуль у нас ёсць толькі 1000. Таму буду шчыра ўдзячны за падтрымку праекта і музыкантаў, якія бяруць у ім удзел. Купіць сімвалічны квіток на канцэрт можна вось тут. Дзякуй вам і до сустрэчы ў нашым беларускім бязмежжы. Давайте вернемся до падзеі, якая адбылася ў 2003 годзе на дзень дурняў. У офіс красак, які мясціўся ў канцэртнай зале Мінск, залетела маскі-шоу. Людзей паклалі тварамі ў падлогу і вывелі як удзельнікаў наркасіндыката, не меней. А пасля ў сваім знакамітым пасквіле для савецкай Беларусі зорачка знямоглай публіцыстыкі Віка Папова пісала вось што. Пакуль органы ўпаўнаважаныя весці следства па красках не гатовыя сказаць, у чым менавіта яны падазраюць фірму. Рана казаць. Пакуль мы толькі правяраем фірму краскі. Яны праходзяць па справе, атрымала я спакойны адказ ад старшага дазнаўцы па тэлефоне. У іншай тэлефоннай трубцы ўсхваляваны голас прадзюсера красак Валерыя Шаўчэнкі даносіў мне такія свае адчуванні. Красак заказалі. Что же теперь скажут люди, сердце навеки разбито, мамочка, что с нами будет, я полюбила бандита. Шаўчэнка на самой справе дырэктар гурта, але гэта ўжо нюансы. Галоўнае пытанне ў гэтай гісторыі, што такога нарабіў гурт краскі, што спатрэбіўся ажно амап. Магчыма, Аксана Кавалеўская пад выглядам дзіцячай папсы праводзіла на канцэртах цёмныя сатанінскія рытуалы, малявала пентаграмы і рэзала на вачах у дзетак коцікаў, сабачак і казлятак. Ці можа замест канцэртнай праграмы дзецям раздавалі галюцынагенныя рэчывы? Все прасцей, але почерк беларускай дзяржавы вы пазнаеце дакладна. Гісторыя пачалася з таго, што аднойчы Аксана Кавалеўская нібыта пайшла ў краму дыскаманія каля чыгуначнага вакзала ў Мінску. Памятаеце такую? Ну дык вось. У той краме дзяўчына знайшла дыск гурта краскі, а на ім старыя хіты красак зміксаваныя з нейкімі іншымі трэкамі, якія не маюць дачынення да творчасці поп-калектыву. Что ты за животное такое? Аксана Кавалеўская натуральна раззлавалася і распавяла пра ўсё Воранаву і Шаўчэнку. А тыя, калі абапірацца на словы журналістаў аўтарытэтнага сайта Звукі.ру, пачалі рыхтаваць пазоў у суд. Звычайная справа. Да чаго тут амап, спытаецеся вы? Але праблема была вось у чым. Крама дыскаманія належала сетцы Дор Орс. А сетка Дор Орс, як вы ведаеце, належыць дзяржаве. Таму замест цывілізаванага спосабу вырашэння канфліктаў атрымаўся яшчэ больш цывілізаваны. Гурт краскі па неафіцыйнай версіі хацелі абвінаваціць у вымагальніцтве. Вось як выглядае напалова афіцыйная версія здарэння вачыма таленавітай журналісткі савецкай Беларусі. Аднойчы юрыст красак аднёс у кастрычніцкі РУС Мінска заяву аб тым, што прадавец папірае нашы аўтарскія правы. Это значыць, краскі абвясцілі чалавека піратам, а той пакрыўдзіўся і таксама пайшоў у міліцыю. Сказаў, што людзі з красак вымагаюць у яго $1000 і папрасіў агарадзіць яго ад гэтых дзіўных папрашаек. Цяпер вось краскі па справе праходзяць. Дні ідуць, офіс пустуе і краскі не працуюць. Ну вось, чалавек пакрыўдзіўся, пайшоў у міліцыю. І амап так агарадзіў чалавека, што паклаў усіх тварамі ў падлогу. Нічога незвычайнага. Гісторыя з беларускай рэчаіснасці. Праз некалькі год Аксана Кавалеўская дадала да гэтай справы вельмі нечаканы паварот. У краіне, дзе змагаюцца розныя палітычныя сілы, магчыма ўсё. Я артыст, аўтар сваіх песень. У маштабах Беларусі наш гурт мега папулярны. Улада хацела, каб я працавала на яе, але я не пайшла на гэтую змову. Незалежнасць мне даражэйшая. Яшчэ праз некаторы час рыторыка спявачкі змянілася ў іншы бок. Не люблю бруднага піяру, не люблю хлусні. Таму з некаторымі калегамі давялося развітацца. Наконт гэтай гісторыі ўсё дзіўна. Проста наш паважаны прэзідэнт сказаў, што мала беларускай музыкі і назваў, што за краскі, тату. Праз недасведчанасць. Гэта маё меркаванне. Не верце чуткам. Але калі чытаць артыкулы таго часу, справа выглядае вельмі простай. Дзяржаве паспрабавалі забараніць прадаваць кантрафакт. І дзяржава адпомсціла. У выніку гурт краскі імкліва эміграваў у Расію і пачаў бамбіць ужо там. Наколькі гэта было маштабна? Давайте спачатку паглядзім у афіцыйную дыскаграфію гурта. Я люблю тебя, Сергей, 2003 год. Весна.
2004 год. Те, кто любит, 2004 год. Карацей, гурт бомбіў на хвалі поспеху і выціскаў з сябе максімум. Вось вам песні красак таго часу. А девочка танцует, девочка смеется, она тебя забудет и больше не вернется. А гэта сапраўднае рэтра. Зацаніце, як выглядаў гурт краскі ў 2003 годзе. Что с тобою? Ты сам не свой. Каждый вечер спешишь домой. Гэта ўжо пачатак трансфармацыі Аксаны Кавалеўскай. Там будзе шмат цікавага і нечаканага. Девчонки! Девчонки! Падавалася, беларускія зорачкі зацэментавалі сабе месца ў першым эшалоне расійскай папсы. Дасягненне спецыфічнае, але гарантуе пэўны прыбытак. Так яно і было, але раптам машына пад назвай краскі пачала буксаваць. Што здарылася? Ну, давайте спачатку дадзім слова дырэктару гурта Валеру Шаўчэнку. Мы ж здымалі ўсё з рукі вверх. Калі з Жукавым крыху сябравалі, я яму казаў: вось табе рукі вверх, толькі жаночы варыянт. Давай разам працаваць, тэрыторыю падзелім. А ён мне: ідзі сюды, вядзе мяне ў студыю ў Доме культуры, паказвае пакой. Там сядзяць 3 клавішнікі і нешта лупяць. Гэта ўсе гурты мае сядзяць. Турбамода, дэма, акула. І нафіг мне яшчэ краскі. Адчапіся і не дуры мне галавы. Музыка — гэта глупства. Усё гіне. Я займаюся інтэрнэт-гульнямі, за імі будучыня. Жукаў, што праўда, як збіраў арэны, так і працягвае іх збіраць, а вось у красах не атрымалася. Мы яшчэ нейкі час спрабавалі нешта рабіць у Расіі, але гэта папулярны праект, ён патрабуе штомесячных укладанняў, каб мець магчымасць працаваць у Маскве на пляцоўках. Гэтыя укладанні нашыя партнёры вызначылі як $12 000 за месяц. Гэта значыць, мы павінны былі зарабляць сабе і на тусоўку, якая ўзамен давала нам пэўныя паслугі. Прыйшоў час, калі не мела сэнсу гэта рабіць праз агульны крызіс і падзенне продажаў дыскаў. Да гэтага крызісу дадаўся і яшчэ адзін. Тая самая Аксана Кавалеўская, яшчэ і жонка прадзюсера Алексея Воранова, зацяжарыла і пайшла ў дэкрэт. А адразу пасля сказала, што хоча пачаць сольную кар'еру, што песня красак гэта не сур'ёзна, а яна хоча сур'ёзнай музыкі. Тады ніхто не задумваўся пра тое, каб лірыка была натхнёная рэальнымі падзеямі. Значна прасцей было выканаць якую-небудзь качаючую поп-песеньку з простымі тэкстамі. Цяпер я пра гэта шкадую, бо многія, убачыўшы мяне ў тым вобразе, вырашылі, што я сапраўды такая пустышка, і цяпер мне толькі і застаецца крычаць: я не такая. Вось тут цікава, бо пасля праз шмат год Воранаў і яго ўжо былая жонка Кавалеўская судзіліся за аўтарства песень. Кавалеўская казала, што пісала іх сама. Воранаў лічыў сябе аўтарам рэпертуару. Чым усё скончылася, я вам яшчэ раскажу. А пакуль вось вам новы твар гурта краскі. Кацярына Саша, якая замяніла Кавалеўскую на 6 доўгіх гадоў бясконцых блуканняў па цемры расійскага шоу-біза. Яна не апошняя, як вы здагадаліся, а з улікам бясконцых клонаў, якія вандравалі па беларускіх і расійскіх гарадах, дык і ўвогуле 1 з 1000. Воранаў у тыя часы ўжо жыў у ЗША і кіраваў бізнесам здалёк. На месцы знаходзіўся Шаўчэнка, але ён вельмі скептычна ставіўся да ідэі нейкіх новых складаў. Гурт выступаў, але гастролі былі кволыя. І тут раптам Аксане Кавалеўскай у галаву прыйшла ідэя запісаць той самы сольны альбом. У яе нават назбіраліся нейкія дэмкі, і побач адразу з'явіліся людзі, якія ўбачылі ў гэтым магчымасць зарабіць. Так у 2009 годзе з'явіўся славуты зялёны альбом, які не ўваходзіць у афіцыйную дыскаграфію гурта краскі. Больш за тое, Кавалеўскай на ім таксама няма. Як так атрымалася? Кавалеўская распавядае дэтэктыўную гісторыю пра тое, што нейкія людзі ўвайшлі да яе ў давер, а пасля скаралі з камп'ютара дэмкі і выдалі іх за свае. Але існуе і іншая версія гэтай дэтэктыўнай гісторыі. І так у гэтым мульцісусвеце ўзнікае Сяргей Драздоў. У свой час ён вазіў з гастролямі па Расіі і Беларусі свой гурт краскі. А яшчэ менавіта дзякуючы яму з'явіўся той самы зялёны альбом. Вось як ён трактаваў тую самую гісторыю з Кавалеўскай. Песні з зялёнага альбома сапраўды павінна была выконваць Кавалеўская. Рыхтавалася сольная праграма не ў межах красак. Была асобная рэпетыцыя з музыкамі, а калі павінна была пачацца зводная рэпетыцыя, Аксана паслала ўсіх далёка і надоўга, хоць у нас з ёй быў заключаны кантракт на 10 гадоў. Падаць у суд? А што з яе ўзяць? Афіцыйных даходаў няма, уласнасці няма, выводзіць у кайданках на сцэну, каб адпрацоўвала. Знайшоў іншую салістку Марыну, якая выпусціла гэты альбом. Ну вось,
Так на сцену вышла Марына Кірэева з Мардовіі, жонка вакаліста другога складу гурта «Прэм'ер-міністр». Менавіта яна праспявала песні з зялёнага альбома, і менавіта яе твар на вокладцы гэтага манументальнага лонгплея. Адразу пасля рэлізу пачаліся бясконцыя гастролі па магчымых і немагчымых населеных пунктах. Я на ўласныя вочы бачыў шоу Кірэевай у Навагрудку. Пасля яшчэ доўга лячыў ментальныя траўмы. Оранжевое солнце в облаках, оранжевое небо на руках, оранжевые песни над землей, оранжевое счастье нам с тобой. Воранаў пачаў судзіцца з Кірэевай і судзіўся з ёй некалькі гадоў. Чым усё скончылася? Скончылася тым, што Кірэева дагэтуль выступае на дыскатэках 90-х пад шыльдай экс-краскі, а паралельна ў яе яшчэ адзін творчы праект «Дочь земли». Але гэта мы забеглі далёка наперад, бо ў 2012 годзе Кацярына Саша сышла з красак, і на яе месца прыйшла Марына Іванова, дзеўка, што трэба. Відэа таго часу дэманструюць разварот гурта да пэўнай мэтавай аўдыторыі. Біяграфія красак узбагацілася неверагодным фактам. У ліпені 2012 года Іванову скралі. Мужчына гвалтам запхаў яе ў багажнік аўто і некуды павёз. Марына дзеўка не дурная ў адрозненне ад іншага ўдзельніка гэтай гісторыі. Таму, калі ён пайшоў заправіць машыну, выцягнула тэлефон з кішэні і патэлефанавала. Канешне ж, патэлефанавала яна маці, а тая ўжо ў паліцыю. Я совершила одно преступление, душа застыла, душа моя связана, но кто спасет меня, где же спасение, в каких же книгах об этом рассказано? Высветлілася, што дзеўку скраў яе хлопец Максім з вельмі прыгожым прозвішчам Мядвіга. Высветлілася, што дзеўку скраў яе хлопец Максім з вельмі прыгожым прозвішчам Мядвіга. Некаторы час Іванова яшчэ пабоўталася ў красках і знікла з радараў. На яе месца прыйшла Даша Суботіна і 4 гады бамбіла ў складзе красак пра старэйшага брата. Што ў гэты час адбывалася з Кавалеўскай? Яна вельмі прыгожа сталела і займалася сольнай творчасцю. У 2016 годзе ў яе выйшаў эпічны дуэт з маім любімым артыстам Тимуром Big Family. Вы яго ведаеце вось па гэтым відосе. Сытый, довольный, Званый ужин хорошо, что пришел. и друзья вместе. Дуэт таксама быў нішто сабе такі. Мне так тепла не хватало, одна среди холодных дней. Хочешь честно и страстно. Аксана гастралявала па Расіі і раздавала там неверагодныя інтэрв'ю. Вы всегда находитесь очень близко к публике, то есть вы ее не боитесь. Расскажите об этом. Я, мало того, я могу спуститься, всех расцеловать, обнять, хотя мне запрещают, мне говорят, ну зачем, люди могли руки не мыть, могли там... Для меня не существует тел вот каких, для меня существует душа, энергетика, вот это почему-то я по жизни такая, вот я вижу в людях больше энергетику. Яшчэ Кавалеўская судзілася з Воранавым, перш за ўсё за аўтарскія правы. Справа вось у чым. У публічнай прасторы Аксана Кавалеўская была пазначаная як аўтарка ўсіх песень гурта «Краскі», а вось на паперах аўтарам быў ужо Алексей Воранаў. Вы сами являетесь автором текстов своих песен. Что вас вдохновляет? Вдохновляют мои поклонники, вот, которые я вижу каждый день, и они пишут письма, и я стараюсь на основе их проблем писать песни. Но не все, конечно. Некоторые из моей жизни. Вось як гэтую гісторыю бачыць дырэктар красак Валер Шаўчэнка. Калі мы рэгістравалі аўтарскія правы і выпускалі дыскі пад ліцэнзіяй, Воранаў рабіў гэта пад псеўданімам. Пісаў аўтар Алексей Воранаў, псеўданім Аксана Кавалеўская. Навошта? А як жа дзеткі? Дзеці паглядзяць, Аксанка сама песні піша і спявае іх. А калі будзе канфлікт, так і атрымалася. Аксана падумала і сказала: «А гэта я напісала ўсе песні». У іх было судовае разбіральніцтва, і яна прызнала, што Алексей Воранаў напісаў гэтыя песні. Нават Марына Кірэева таксама разважала пра суды паміж Воранавым і Кавалеўскай. Па яе словах, Кавалеўская пасля вяртання з ЗША спрабавала аформіць правы на песні на сябе праз знаёмую супрацоўніцу, што прывяло да скандалу і звальнення спецыялісткі. Дык і чым усё скончылася? Тут усё вельмі цікава. У выніку, пасля шматлікіх судоў, Аксана Кавалеўская вярнулася ў склад гурта «Краскі». Усе былі шчаслівыя. Воранаў, Шаўчэнка, Кавалеўская. Было шмат кантэнту, выступаў і ностальгічных рэакцый. Зацаніце самі. А вы не трогайте меня, не задавайте
Гурт даязджаў нават туды, куды звычайна даязджаюць толькі аўталаўка і ваенны камісарыят. Дорогие жители Верхней Уфалей, спасибо вам огромное за то, что вы так здорово умеете встречать гостей. Мы поздравляем вас с праздником, желаем вам процветания. Ну, конечно же, самое главное – это хорошей музыки. Слушайте и ходите на классных, качественных артистов. Але пасля зноў нешта адбылося, і Кавалеўская знікла са складу гурта. Воранаў вярнуў у краскі тую самую ракавую прыгажуню Марыну Іванову. І цяпер гурт мае захапляльную гастрольную трасу, па якой можна вывучаць геаграфію Расіі. Відэа з канцэртаў красак прымушаюць паверыць у існаванне паралельнага сусвету, дзе дагэтуль людзі топчуцца ў разгубленых медлячках пад фантомныя хіты мінулага. Ничего поделать нам нельзя. Не враги мы, но и не друзья. Больш за тое, гурт актыўна займае тэрыторыю расійскай электаральнай большасці і запісвае рэмейкі на хіт «Я полюбила бандита». Я полюбила бандита, но он не знает ничего. З Аксанай Кавалеўскай усё таксама цікава. Дырэктар артысткі цяпер працуе яе сын. Яна выступае з рэпертуарам гурта краскі, а метамарфозы яе знешнім выглядам дэманструюць нам апошнія дасягненні ў свеце фэшна і пластычнай хірургіі. Назіраць за выступамі Аксаны асобны від кайфа, таму шчыра раю ў хвіліны адчаю для вяртання вітальнасці і жыццёвых сокаў. Яна прыязджала з канцэртамі ў Мінск і шчасліва спявала хіты перад мясцовай піянерыяй. Яшчэ жанчына звярнулася да Бога, але хіба ў Расіі цяпер па-іншаму не бывае. Кричать в небо и сказать: я отдаю тебе все сердце, всю душу, я отдаю тебе все, отведи меня за руки. Потом, когда увидела я Иисуса Христа, когда открыла свое сердце, только тогда я почувствовала жизнь. Як усё гэта атрымалася? Нармальны ж быў гурт, беларускі. Нават кавер на 3 чарапахі запісаў. Не верыце? Тады вось вам доказ. Дык што здарылася? Я з задавальненнем пачытаю вашыя версіі ў каментарах. А пакуль вось вам мая. Мяркую, што 1 красавіка 2003 года падчас уварвання АМАПа ў офіс красак адбылася нейкая імклівая метамарфоза. Вось вы верыце ў магію? Я дык пасля Олега Орлова веру. Ніколі ж не ведаеш, як спрацуе псіхіка, калі на цябе ірване боўдзіла з аўтаматам. А пакуль бязлітасная папса працягвае свой крыжовы настальгічны паход. У гэтай тэўтонскай свінні шмат цікавых персанажаў. Краскі, Жукаў, Іванушкі. Будьце асцярожныя. Яно небяспечна для вашай менталачкі. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал праз сервіс Buy Me a Coffee. А я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!